Упершыню фонтан крыніц заструменіў на пачатку нулявых. Ідэя трапіла дакладна ў цэль, і адметна яркі дэбют атрымаў штогадовы працяг. З невялікага мясцовага свята ператварылася ў маштабны фестываль фальклорнага мастацтва з крыніц спрадвечных. Памяць – гэта наша будучая. І каб больш затрымаць таго часу, што некалі было, каб успамятаць нашых дзядоў, продкаў, мы вырашылі праводзіць гэты фестываль фальклорнага іскусства з крыніц спрадвечны ў 16-ты раз. Пралогам фестывалю стала святочнае шэсце дэлегацый і творчых калектываў па галоўнай алеі былога панскага маёнтка. У комплексе было сядзібы рэйтэна, у сваёй аўтэнтычнасці спаборнічалі дарослыя і дзіцячыя калектывы з Ляхавіцкага, Баранавіцкага і Пінскага раёнаў. Рэпертуар самы шырокі. Найгрыш з прыпеўкамі, местачковыя песні, абрады. Сярод усіх удзельнікаў самы малады фальклорны гурт «Вяснянка». Удзел у фестывалі стаў для іх дэбютам. Сумесным рашэннем для конкурсу абралі пастаноўку абрада «Юрія». Юрія выйдзе ў поле. Паказаць, як адражаецца зямля, як яна прасынаецца, якія некаторыя дзеянні праводзіліся іменна ў гэта святак. На жаль, цяпер у вёсках не праводзяць самі людзі гэтага абрада, калі выганяюць кароў. Але ёсць старажылы, якія трымаюць гаспадарку і праводзяць гэта. І мы з дзяўчатамі хацелі паказаць усім, як трэба праводзіць і што трэба рабіць іменна гэта свята. Сабіраецца вельмі многа народу, і яны вот бачаць гэтыя абрады, што рабіліся раней. І каб вось гэта не забывалася, наверна, трэба рабіць усё гэта часцей і часцей. А які ж фальклорны фэст без выставы народных промыслаў? Непаўторнымі фарбамі радавалі вышыванкі, прыцягвалі ўвагу вырабы із саломы і лазы. Было ўсё, чаго душа прасіла. У будучым, спадзяемся, што ўсё ж такі атрымаецца аднавіць нам нашу сядзібу, каб цягам часу ў нас быў на тэрыторыі Ляхавіцкага раёна свой маленькі такі, но даволі утульны куточак, куды можна было б запрасіць не толькі жыхароў нашай краіны, але і бліжняга і дальнага замежжа. Папулярызаваць не толькі беларускую народную культуру, але і значны турыстычны аб'ект – сядзібу рэйтэнаў. Такія задачы ставяць арганізатары свята. Упэўнены, што без захавання каранёў гісторыі і вытокаў спадчыны немагчыма ўявіць будучыню. Дзіяна Мішчук, Сергей Мацвічук, Тэлерадыёкампанія «Брэст».